Прынцыповая і патрабавальная да сябе і ў адносінах да каманды аднадумцаў. Тацяна Струк ганарыцца вынікамі працы землякоў. За 27 гадоў у Отары памятае імя кожнага падначаленага. Кажа, што лепшая ўзнагарода для кіраўніка, калі за ім ідуць людзі, а калектыў вялікі, амаль 250 чалавек. Пад кіраўніцтвам Тацяны Струк Отар упэўнена прымнажае поспехі і нават задае трэнды ў АПК. Зараз на балансе 6 000 гектараў пасяўных плошчаў, 9 000 кароў. Пры добрым гаспадары, дысцыпліне і парадку сельгасвытворчасць працуе эфектыўна. Стаўка на тэхналагічную жывёлагадоўлю, укараненне новых падыходаў, мадэрнізацыю і моцнае раслінаводства, звёны аднаго ланцуга эфектыўнай справы. Перадавая гаспадарка сістэматычна абнаўляе парк тэхнікі, укладваецца ў развіццё сацсферы, а яшчэ дапамагае аўтсайдерам дацягнуцца да стабільнасці. Уладальнік ордэна працоўнай славы Тацяна Струк лічыць, працоўныя месцы для людзей трэба захоўваць любой цаной, тым больш дапамагае дзяржава. Отар стабільна ўмацоўвае свае пазіцыі і ў жывёлагадоўлі. Да дзеючых 3 комплексаў дабавіцца яшчэ адзін. Сучасны МТК з замкнёным цыклам вытворчасці на 1500 жывёл. Вялікая будоўля пачнецца ў наступным годзе.